На пытанне да маіх дзяцей, пра што яны мараць, мая дачка Агнія адказвае, каб тата вярнуўся. І дадае, ці каб да яго нашыя лісты дайшлі. А Карней сумуе па нашых сямейных паездках на лецішча і бацькіных шашлыках, хаця яшчэ 5 гадоў таму наракаў і скардзіўся, што не хоча выязджаць з горада. І вось ужо 5 гадоў мае дзеці жывуць і мараць пра тое, што павінна быць натуральнай часткай дзяцінства. І я ведаю, што пра падобнае мараць і іншыя дзеці, чыі сем'і раздзяліў рэжым. Зноў быць разам, зноў пачуць дарагі голас. Сёння ў свеце адзначаецца Дзень абароны дзяцей. Але аб якой абароне можа ісці гутарка, калі дзяржава разлучае дзяцей з бацькамі? І многія з вас у асабістых размовах дзеляцца і іншымі цяжкасцямі, з якімі сутыкаюцца сёння дзеці. Прапаганда ў школах, прымусовыя зборы ў падтрымку рэжыму, загон у БРСМ і ўдзел у ягоных вар'яцкіх акцыях. А многіх дзетак увогуле не бяруць у секцыі, напрыклад, ці кружкі, толькі таму, што іх сем'і прызнаныя неблаганадзёжнымі, бо іх бацькі мелі смеласць выказацца супраць несправядлівасці. Рэжым вымушае дзяцей баяцца, маўчаць і ахвяраваць сваімі жаданнямі на карысць улад. Рэжым вучыць іх быць ціхімі, не высоўвацца, імкнецца ўкараніць думку, што ўсё вырашаюць людзі наверсе. Але мы, бацькі, хочам, каб нашыя дзеці мелі самае лепшае, шчаслівае жыццё. І калі глядзім на тое, як маленькія беларусы перамагаюць на творчых конкурсах, цудоўна спяваюць, таленавіта малююць, заваёўваюць прызавыя месцы на міжнародных спаборніцтвах, разумеем, наколькі ў іх шмат таленту і сіл. І гэтыя талент і сілы трэба не душыць, а падтрымліваць, абараняць ад нападак да цкавання з боку ідэалагічных настаўнікаў. Вучыць дзяцей гаварыць на роднай мове, а не саромецца яе. Разам гартаць старонкі сапраўднай гісторыі, а не пагаджацца з фэйкамі дзяржаўных падручнікаў. Тлумачыць, што значыць талерантнасць. Заахвочваць пытанні, цікавасць, жаданне разбірацца ў тым, што адбываецца навокал. І калі мы хочам, каб дзеці раслі ў краіне без страху, з правам на голас, то давайце разам паказваць ім, што свабода і справядлівасць займаюць важнае месца ў нашым жыцці. Давайце вучыць іх клопату пра блізкіх, павазе і смеласці быць сабой.